быў пасля мяне павітацца. Ой, праўда? Таму што ты дзяўчынка. Не толькі з-за гэтага. Першым гаварыць павінен той, хто старэйшы. А з нас дваіх старэйшая я. А, ну, прабач, я не ведаў. Цяпер ведай, таму давай яшчэ раз. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Яна, давай гуляць у даганялкі. Цур ты квач, даганяй. Буслік, стой! Што? Квача прызначае старэйшы. І тут ты першая павінна быць. Ха-ха, вядома, таму квач ты, даганяй. Ну, даганяю. Ай, Буслік, ну хутчэй. я хутка. А я ўжо тут, а я ўжо тут. Ого. Ой, ну рухайся, рухайся. Я рухаюсь. Усё, стоп, гульня. Стаю. Ну, Буслік, ну чаму ты такі? Які? Нібы замарожаны. Табе што, не цікава? Бегаеш ледзь-ледзь. Нешта настрою няма. Але ж зусім нядаўна быў. Ну, добра, не хочаш у даганялкі, давай у дачкі-мамкі. Але я не хачу. А маленькіх ніхто не пытае. Будзеш маёй дачкой. Зараз прынясу пялёнкі і соску. Чакай. Не хачу пялёнкі і соску. Ось, зноў мяне не слухае. Гэта ўсё таму, што я самы маленькі. Эх, вось бы вырасці хутчэй. Не трэба было б усім саступаць. О, чарадзейная палачка феечкі. А, я ведаю, што нельга, але мне так надакучыла быць маленькім. Зараз я ўсё выпраўлю. Трэба толькі правільнае слова чарадзейнае сказаць. Як там феечка кажа? А, крыбле-крабле галоўнае. Тады так. Крыбле, крабле, тра-ля-ля. Стаць хачу вялікім я. Ой, атрымалася. Па-мойму. Ха-ха-ха-ха. Цяпер я вялікі, вялікі, а ўсё такое маленькае, маленькае. Я ўсё прынесла. Пялёнку, соску, зараз будзем гуляць. Буслік, Буслік, ты дзе? Я тут. Дзе? Вышэй зірні. О! Ага. А чаму ты такі вялікі? А таму што мне надакучыла самым маленькім быць. А як жа дочкі-мамкі? Каго я цяпер буду спавіваць і сосачку даваць? Цябе такога на ручках не пагайдаеш. А я і не хацеў. Я ж табе так і казаў, а ты мяне і слухаць не хацела. А цяпер давядзецца. А? Ой, так, нікуды не падзенешся. Ніколі такіх вялікіх буслікаў не бачыла. Я першы ў свеце буслік велікан. Цяпер я першым буду слова трымаць і гульню выбіраць. Хачу у даганялкі. Ты квач і не спрачацца. Ну, да, добра, добра, не буду. Толькі ты цяпер такі вялікі і непаваротлівы, што я цябе адразу заквачу. І праўда, мне цяпер у пакойчыку і не разагнацца. Прабач, моцна я цябе выцяў. Пакуль не вельмі, але пад ногі глядзі. Ты ж можаш на мяне выпадкова ступіць. Магу. І я вось думаю, як мы цяпер цябе, такога вялізнага, пракормім. Ой. Гэта ж 100 кілаграмаў кашы табе варыць давядзецца. Што? Мне, ой, расхацелася, ой, вялікім быць. Пайду шукаць чарадзейную палачку, яна некуды знікла. Падрос наш малы. Добры вечар, сябры мае. А вось і я. Прабачце за спазненне. Феечка, якое шчасце, што вы з'явіліся. Дапамажыце бусліку. А што з ім здарылася? А вось што. Нідзе палачкі няма. Ратуйце. Буслік, зараз, зараз. Ой, Ой, ура! Ты зноў маленькі. Ой, праўда, якое шчасце! Дзякуй вам, феечка. Так, вялікі-вялікі дзякуй. Калі ласка. Ну што, Буслік, цяпер не адкруцішся. Пялёнкі і бутэлечка чакаюць цябе. Не-не-не, не хачу. А, я зразумела, чаму буслік вырашыў стаць веліканам. Чаму? Таму што ты, Яначка, яго замучыла. Так, ты ўвесь час прымушала мяне рабіць усё па-твойму. Казала, што я маленькі. Але ж ты сапраўды маленькі. І што? Яначка, вось ты б хацела, каб цябе старэйшыя прымушалі. Ну не. А чаму? Па тваіх правілах так і павінна быць. Да таму што гэта непрыемна. Вось і мне было непрыемна. Вось я і ўзяў чарадзейную палачку, каб ты нарэшце мяне пачула. Тады прабач мне, Буслік, калі ласка, я болей не буду так рабіць. Прабачаю. А вы мяне прабачце, феечка, што я без дазволу чарадзейную палачку ўзяў і згубіў. Прабачаю. І яна не згубілася. Ура! Ну, калі ўсе памірыліся, давайце глядзець мультфільм. Давайце. Ой, класны мульцік. А ў што зараз пагуляем? Ні ў што, Буслік, бо зараз час рыхтавацца да адпачынку. Ну, не сумуй, Буслік. Я начаравала для вас самыя прыгожыя і цікавыя сны. О, гэта іншая справа. Тады хутчэй у ложачкі. А развітацца з гледачамі? Ой, прабачце, сябры. Добрай ночы ўсім. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.